Беларусаў дэпартуюць з Польшчы сотнями. Вас ганцы с ляхами будут ставить на 4 кости. Поганцы, вот они вот так вот и стоят. Такая рэакцыя на гэту навіну можа быць у тых, хто глядзіць зашмат БТ і думае, што ў Польшчы пачалося паляванне на беларусаў. Нічога падобнага. Абсалютны фейк. Ад пачатку гэтага года да канца верасня колькасць выкананых рашэнняў, якія абавязваюць грамадзян Беларусі пакінуць Польшчу, склала 955. Калі параўнаць з мінулымі гадамі, летась такіх рашэнняў было 1075. То бок за год дэпартацыя беларусаў стала менш на 11%. I bardzo dobrze. Паводле польскай памежнай службы 863 беларусы самі добраахвотна выехалі з краіны. 92 асобы давялося вывозіць прымусова. Напрыклад, пасля такіх паводзінаў фанатаў Макса Каржа на ягоным канцэрце ў Варшаве з Польшчы дэпартавалі дваіх беларусаў, яшчэ двое выехалі самастойна. Все законно, по Конституции. Сапраўды, гэта было жорстка, але законна. Рашэнне прымаў суд, ён у Польшчы незалежны ад улады. Але асноўныя прычыны дэпартацыі гэта ўсё ж не канцэрт Каржа. Гэта нелегальнае знаходжанне ды нелегальная працаўладкаванне ў Польшчы. No, cámara, reportaje. Часам прычынаю дэпартацыі беларусаў былі бойкі або кіраванне ў нецвярозым стане. Напрыклад, у чэрвені паліцыя на поўдні Польшчы спыніла п'янага беларуса, які ехаў аўтамабілем. Вось як справу апісвае паліцыя. Паводле атрыманай інфармацыі, гэта было яго трэцяе правапарушэнне за апошнія 4 гады. Адно з іх тычылася кіравання транспартным сродкам у стане алкагольнага ап'янення, утрыманне алкаголю ў крыві якога складала 2,5 праміле. Ужо праз 2 дні адбыўся суд, і 39гадовага беларуса прымусілі пакінуць Польшчу з забаронай уезду на 7 год. Вот и вся демократия. Ну, слава богу, что у нас диктатура. У Польшчы з п'янымі кіроўцамі не цацкаюцца. Штраф складае больш за $700, а за канцэнтрацыю алкаголя вышэй за паўпраміля прадугледжана нават пазбаўленне волі. Яшчэ адзін беларус не толькі ехаў п'яным за рулём, але і стаў прычынай аварыі. Гэта адбылося непадалёк ад гораду Лодзь. Мала таго, што ён п'яны, трапіў у аварыю, у яго увогуле не было ніякіх законных падставаў знаходзіцца ў Польшчы. Суд прыняў рашэнне, што ён мусіць пакінуць краіну. Железная диктатура. Вясной паліцыя ў Шчэціне затрымала 45гадовага беларуса, які ўкраў у краме будаўнічых матэрыялаў 4 замкі для дзвярэй на суму прыблізна $250. Яго прымусілі пакінуць Польшчу і забаранілі ўезд на тэрыторыю рэспублікі і іншых краін шэнгенскай зоны на працягу 3 гадоў. На 10 год забаранілі ўезд у Польшчу 36гадоваму беларусу за ўдзел у незаконнай кантрабандзе людзей і, натуральна ж, з дэпартацыі. Польшчу сёння называюць адной з самых прыязных краін свету для беларусаў. Там створаныя вельмі простыя правілы легалізацыі беларусаў. Таму сотні тысяч беларусаў за апошнія гады аселі менавіта там. Люблю мир, виза, Шенген. Але ці азначаюць пералічаныя вышэй выпадкі нейкі разварот польскай палітыкі адносна беларусаў? Гэта нам растлумачыць юрыстка, кіраўніца ініцыятывы партызанка Ганна Мацеевская. Мне здаецца, што на сённяшні момант Польшча робіць парадак у сваёй міграцыйнай палітыцы. Часам збыт жорстка, таму беларусы не з'яўляюцца таргетам як нацыя. Гэта правілы, якія вводзяцца ў дачыненні да ўсіх мігрантаў, таксама палітычных уцекачоў. І тое, што бачна падчас працоўных сустрэчаў з польскай міграцыяй, гэта тое, што Польшча пазначае, што яна хоча бачыць на сваёй тэрыторыі законапаслушных граждан. То бок, сапраўды Польшча цяпер глядзіць на тое, як сабе паводзіць мігрант, і сапраўды тут будзе даволі жорсткая палітыка Польшчы, калі сапраўды беларус ці грузін ці украінец парушае польскае заканадаўства. Недзяржаўныя арганізацыі ў Польшчы, у тым ліку Amnesty International, папярэджваюць, што дэпартацыі могуць прывесці да жахлівых наступстваў. Беларускія ўлады выкарыстоўваюць рэпрэсіўныя меры супраць тых, хто вяртаецца за мяжы. Ім пагражае затрыманне, пазбаўленне грамадзянства і нават абвінавачанне ў экстрэмізме на падставе указаў, выдадзеных Лукашэнкам, гаворыцца ў заяве Amnesty International. Наши беглые засуетились. Мы папрасілі Ганну Мацеевскую растлумачыць, ці закранулі гэтыя дэпартацыі, пра якія была гаворка вышэй, тых, хто мусіў уцякаць з Беларусі
ад пераследу, ад рэпрэсій. Бачны перадусім адмовы у прытулку праз парушэнні, прычым парушэнні не толькі ў Польшчы, але таксама на тэрыторыі развязу. Але таксама трэба пазначыць, што Польшча змяніла сваё заканадаўства і ввела новыя палажэнні, якія даюць магчымасць пазбаўлення прытулку пры здзяйсненні цяжкіх злачынстваў. Менавіта ёсць такая дэфініцыя, якая не дае магчымасці зразумення, якія канкрэтна злачынствы будуць пад гэтым падразумевацца. Але сапраўды ёсць заастрэнне тут палітыкі, а нават мы бачым адмовы ў уцекацтве са спасылкай на тое, што беларусы ўехалі на тэрыторыю краіны без візы, што агулам праз прынцыпы бежанскай працэдуры уцекацкай з'яўляецца нармальнай сітуацыяй, але менавіта гэта потым становіцца адным з крытэрыяў, чаму польскія ўлады адмаўляюць у выдачы прытулку беларускім палітычным актывістам. Калі беларус уцякае з Беларусі і спрабуе знайсці абарону ў еўрапейскім звязе, то ў гэтым выпадку пачынае працаваць дублінская працэдура. Ганна Мацееўская расказала, што гэта такое. Уцекач не можа выбіраць, якую краіну ён абярэ для складання сваёй заявы аб прытулку. Таму працуе дублінскі рэгламент, які ўстаноўлівае сувязь з нейкай краінай у развязу. І адным з крытэрыяў такой сувязі з'яўляецца менавіта віза. І тое, што прабуюць беларускія уцекачы, гэта выказаць сваю сувязь з Польшчай. І тое, што мы бачым, што до 24 года Польшча была вельмі лаяльнай да прымянення палажэнняў. Іх хапала, напрыклад, такой заявы аб тым, што я сапраўды хачу застацца ў Польшчы, калі цяпер ужо Польшча даволі жорстка прымяняе і даслоўна літаральна гэты рэгламент, і ён сапраўды не ўлічвае тое, што беларусы не могуць лёгка атрымаць польскай візы ў Беларусі, а таксама па-за межамі Беларусі. У краіне, ў Польшчы таксама немагчыма атрымаць польскую візу. І таму беларусы знаходзяцца ў нейкай пастцы. Польскія ўлады запэўніваюць, што кожны выпадак разглядаюць індывідуальна і разумеюць, што высылаць у Беларусь людзей, якім там можа пагражаць пакаранне за погляды, нельга. І такога, па сутнасці, яшчэ і не здарылася.